Вітаю вас у эфіры пара. Як бачыце, цёплыя дзенькі, у тым ліку ў Беларусі мала што мяняецца. Надвор'е вось не мяняецца, курс даляра, кошты на нафту, на жаль, не мяняюцца дагэтуль у бок паніжэння. Але я скажу вам, што гэтая восень будзе куды больш гарачая, чым лета. Хоць павінна быць наадварот. Я зараз скажу вельмі метафарычна. Вы бачыце, як сусветныя агенцтвы распаўсюджваюць фотаздымкі самымі вялікімі зладзеямі ў свеце. Сі Цзіньпінь, як лакаматыў восі зла. Пуцін, Кім Чен Ын, вот яны на мерапрыемствах у Кітаі быў парад, саміт ШАС, вось яны перамяшаліся разам. І побач Лукашенка. Там жа яшчэ дзясяткі іншых прэм'ераў і прэзідэнтаў. Побач знаходзіцца Лукашенка, і не проста так. І хто б мог падумаць, вы помніце, як у 2020 годзе перад Пуцінам на каленях, можна сказаць, стаяў на сустрэчы ў Сочы, улада Лукашэнкі хісталася, баяўся. А што здарылася ў 24-25 годзе? Не гледзячы на пагаршэнне стану здароўя. Якія сустрэчы, фантастыка, як павялічваецца калекцыя Лукашэнкі. З Пуцінам это ўвогуле, напэўна, ні з кім. Вот яны паміж сабой так часта камунікуюць, Пуцін больш ні з кім так часта не камунікуе. Тэлефанаванне Трампа ледзьве не гатовы ўжо ў Беларусь прыязджаць і гэтак далей. У 24-м годзе Шахбаз Шарыф, кіраўнік Пакістана, ядравая дзяржава, 5-я па насельніцтве ў свеце. Вось зараз у Кітаі Нарендра Моді, прэм'ер-міністр нібыта самай вялікай дэмакратыі ў свеце, ну Індыя па насельніцтве, што ж больш за мільярд людзей жыве, самая вялізная краіна датычна насельніцтва. І Кім Чен Ын. Навошта яны камунікавалі? Тут же ж гісторыя, як і з Пакістанам. Тавараабарот абсалютна нулявы. Сэнсу камунікаваць няма ніякога. А сэнс можа быць у тым, што Паўночная Карэя – гэта проксі Кітая для дастаўкі зброі ў Расею. Усё там карэйскае вычысцілі, даставілі, кітайскае атрымалі, так, як бы вот на замяшэнне. Нібыта Кітай ні пры чым. Проксі. І Беларусь. Таксама проксі Расеі. От трэба будзе ядравы удар зрабіць. От хто, а вось гэта Кім Чен Ын, вот это чалавек, які сябе богам уяўляе і лічыць самым галоўным на планеце Зямля, не гледзячы, што Паўночная Карэя па тэрыторыі аж зусім маленькая. Вот это можа лупануць ядравай зброяй, так, вот нібыта не мы, это не Пекін, это вот это дурашок, да, у выпадку, калі будзе удар у адказ. І тое самае такія ж планы на Беларусь. Проксі. Ударыць там тактычнай ядравай зброяй, паглядзець, куды прыляціць у адказ. Ну і вот яны, Лукашенко, Кім Чен Ын, все, нібыта Кім Чен Ын Лукашенку Пхеньян запрасіў, прылятаю, любы зручны для цябе час. Ну павінныя такія проксі, вот, якія знаходзяцца ў адной лізе, гуляць паміж сабой, камунікаваць, пашыраць сувязі. Другая прычына, вы ведаеце, якая катастрафічная сітуацыя з насельніцтвам у Беларусі. Дык вось, паводле звестак такой статыстычнай арганізацыі Еўрастат, з 20 па 24 год, цягам 5 гадоў, 981 тысяча беларусаў атрымалі першасныя віды на жыхарства ў еўразвязе. Гэта ж людзі маладога веку, актыўныя людзі, якія там імкнуцца яшчэ будаваць сваё жыццё. Многія ж панараджалі дзяцей, таксама ў еўразвязе. Ну і вярнулася з іх, ну добра, калі, я зараз скажу наўскідку, я ж не ведаю статыстыкі дакладнай, добра, калі 10%. І то, напэўна, памыляюся, мяркую, што куды менш. А нам рапартуюць, што з 19 года насельніцтва, вот Белстат, змянілася там на мінус 350 тысяч чалавек усяго. Ну, слухайце, добра, калі 8 мільёнаў людзей ёсць у Беларусі. А можа быць і 7. Скаціліся ў 50-е гады 20-го стагоддзя. Вот гэта вынік лукашызму, самы галоўны. Дык вось, не хапае працоўных рук. Агромная праблема. Ёсць замовы нават на, каб працаваць на расійскі ВПК, не хапае рабочых рук. Быў план з пакістанцамі, вы помніце, вось гэтая ініцыятыва, сотні тысяч пакістанцаў. Нічога не выйшла. Добра, калі тысячы прыехалі ў Беларусь. Таму што заробкі сярэднія ў Беларусі, ў прынцыпе, яны
больше, але там аренды, доезды, 5-10, быть без семьи. Ну, просто невыгодно ехать в Беларусь. Такая ситуация. А вось карейцы ўжо могуць ехаць у Беларусь. У Карэі ж сапраўды там, ну не ведаю, за мяшошак рыса працуюць людзі ў літаральным сэнсе. Вельмі таленавітая, дысцыплінаваная нацыя. Паглядзіце, у паўднёвай Карэі, якіх поспехаў яны дасягнулі, якая высокатэхналагічная дзяржава. Ну вось паўночна-карэйцам не пашэнціла. Ну вось іх немало, дарэчы. І прыехаць працаваць на прадпрыемствы Лукашэнкі гэта цалкам сабе магчыма. І я думаю, што вот это асноўная тэма перамоваў паміж Лукашэнкам і тым самым Кімам, так? Кім Чен Ынам, блытаю з папашам, з Кім Ір Сенам. Датычна людзей, да? Прыгнаць у Беларусь людзей. Ну і это можа быць таксама частка плана, калі пачнецца агрэсія з беларускага плацдарму, а ўсё ідзе да таго, зараз паговорым, што яна пачнецца, магчыма і хутка пачнецца, ну то вот прывезці пад выглядам рабочых. Рабочыя прыехалі сотні тысяч, ну а насамрэч гэта вайскоўцы, якія ў патрэбны момант надзенуць амуніцыю і наперад у мясныя штурмы. Таму, ведаеце, ужо можаце вучыць карэйскую мову. Ведаеце, як будзе прывітанне? Я ўжо пачаў. Мова такая непростая. Цу шу хуэа. Это прывітанне, да? Ну, таксама вучыце і беражыце сабак. Хоць ніякія народы не хачу пакрыўдзіць, но пабачыце, што хутка ў Беларусі стане шмат карэйцаў. Даруйте, я тут меняю часто локации, то ветер, то музыку гучно уключают. Ну, хочут люди порадоваться перед апокалипсисом. Есть нагода порадоваться, потому что напереди нас чакаюць вельмі непрадказальныя часы. І ў арганізацыі працэсаў Лукашенко бярэ непасрэдны ўдзел на сусветным узроўні. Я хачу вярнуцца да гэтага параду ў Пекіне. Дарэчы, сам па сабе парад 80-годдзя перамогі над японскім мілітарызмам, канец Другой сусветнай вайны. Ну, у прынцыпе, па справе, таму што Другая сусветная вайна пачалася нават не 1 верасня 1939 года. А пачалася яна ў ціхаакіянскім рэгіёнам, вайна паміж японцамі і кітайцамі, і потым ужо перанеслася на Еўропу. То бок у 30-х годах у сярэдзіне ўжо грымела, у прынцыпе-то пачыналася Другая сусветная вайна. Вось адзначылі. Ну і там быў саміт ШОС, прытым удзельнікі этого саміту, ну, вось зла. Мы гаворым пра такі тэрмін. Краіны, якія гуртуюцца вакол Кітая, у эканамічным сэнсе, у мілітарным сэнсе, хоць Кітай строіць сябе голуба міра. Ну, ведаеце, наяўнасць там такіх краін, як Індыя, першая па насельніцтве ў свеце, і Пакістан, ну, падазроная вельмі рэч, вельмі небяспечная, я б сказаў. Што мы пабачылі падчас гэтага парада? Ну, заява, ўжо рэчы простымі словамі кажуць, так? Я пра Сі Цзіньпіна. Значыцца, пра тое, што чалавецтва стаіць перад выбарам мір ці вайна, канфрантацыя ці дыялог. То есть твой хаўруснік Расія нападае на Украіну, знішчае, гінуць у выніку этой ужо шматгадовай вайны сотні тысяч людзей, некалькі сотняў тысяч людзей, агромістая лічба загінулых. І ты сёння гаворыш, вот надо дыялог, апомніцесь чалавечества. Ну там на сваёй, на мандарынскай мове. Пра што это? Каму вы вешаеце локшыну на вушы? Ну, Кітай ёсць лакаматывам гэтай восі зла. Ну, ён зацікаўлены ў дэстабілізацыі заходняй цывілізацыі. Каб людзі хадзілі пад камерамі, вот, як у Менску, так? Як малпы ў клетцы. Ім ставілі, значыцца, балы чалавек не чалавек. І ў выпадку чаго тут жа беглі паліцэйскія патрулі, затрымлівалі, і расстрэльвалі чалавека. Вот гэтага яны хочуць взяць свет пад кантроль. Тое, што яны гавораць пра шматпалярны мір. Насамрэч гутарка вядзецца пра аднапалярны свет, дзе руляць якраз такі Кітай. Ну там у Расіі ёсць таксама амбіцыі. Ну, потым яны будуць з Расіяй разбірацца, калі іхныя намеры ажыццявяцца. Добра. Другое, што сказаў Сі Цзіньпінь, важнае, што все датычна Расіі прамым тэкстам, што мы не кінем у бядзе нашага друга Расію.
агрэсара, да, Гітлера 21 стагоддзя, Пуціна, яны не кінуць у бядзе. Ну і не кінуць жа ў бядзе, нават калі удараць па экспарце нафты расійскім, каб вось у Балтыйскім моры, у Басфоры перакрыць рух гэтых танкераў. Ну, Кітай, агромісты Кітай, ну, будзе закупляць, ну, у іх жа сухапутная мяжа, там, праз Манголію, з Манголіяй яны ў добрых стасунках таксама. Это вельмі карысны актыў для іх, вуглевадароды расійскія па таннай цэне, ну, і эканоміку расійскую падтрымаюць. Але, што важна, Расія для іх нават не які-небудзь там васал, а кітаязнаўцы топавыя, якія прысутнічалі на нашым канале, Міхал Любіна, Дмітро Яфрэмов, украінец. Но яны тлумачаць, што Кітай і Расія стратэгічныя партнёры ў межах так званай восі зла. Менавіта партнёры на сённяшні момант. І ключавая рэч тут наяўнасць ядравай зброі. Кітай дзейнічае аднымі метадамі, Расія дзейнічае іншымі метадамі вышыбалы, прамой агрэсіі. Кітай сябе строіць, значыцца, такі магутны палітычны цэнтр, які тут многіх збіраецца яднаць. Тым больш, пакуль вот чудзіць Трамп і пакуль што са многімі псуе адносіны, дык некаторыя тут гатовы да Кітая пераметнуцца. Ну добра, мы пабачылі вайсковы парад. І ва ўсіх мерапрыемствах саміт ШАС, вайсковы парад, Сі Цзіньпінь, Пуцін, Кім Чен Ын, дурашок, які там ядзернай зброяй першы будзе гатовы ударыць, і побач з імі Лукашенка. Не паспяховы дыпламат Аліеў, не Наренда Моді нават, так? Не Шахбаз Шарыф, а Лукашенка. Чаму? Вот это вельмі цікава, зараз пагаворым. Ёсць прычына, чаму, так? Падчас гэтага парада была паказаная зброя. Я не вайсковы эксперт, но эта зброя многіх уразіла. Здаецца, Трампа ў першую чаргу уразіла. Дзед злёг там на шэраг дзён, не паказваўся перад камерамі, вельмі расчараваны, са здароўем відавочна нешта. Вельмі расчараваны, што там не атрымліваецца Нобелеўскую прэмію атрымаць, спыніць войны там і гэтак далей. Хоць я не хацеў бы здзеквацца з Трампа пры ўсіх яго мінусах і слабых месцах, з тае прычыны, што ранейшае кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі – это шлях да пагібелі і для Беларусі, і для Украіны. З Трампам ёсць шансы. Таму я все адно до конца буду з надзеяй ставіцца да гэтай асобы. Но быў бы Байден, нічога б не рабілася. Всяго бы баяліся, ніякіх шансаў. Трамп яшчэ таксама нічога не зрабіў, але ёсць спадзеў, пабачыце. Сённяшнія тэндэнцыі пагібель для Злучаных Штатаў Амерыкі. Дзеянні будуць прадпрымацца і хутка. Я маю на гэты спадзеў. Карысныя дзеянні для Беларусі. Карацей, падчас гэтага парада паказалі такую зброю. Слухайце, вот гэтыя ракеты, баюся зноўку памыліцца, як бывала ў эфірах у маіх, ДФ-5С. Ляціць на 20 тысяч кіламетраў. То бок раней мы лічылі, што там ад ядзернай вайны можна схавацца ў Новай Зеландыі. То вот эта ракета, якая ядзерныя зарады нясе, можа і па Новай Зеландыі ўжо улупіць. 20 тысяч кіламетраў. Уяўляеце сабе, які паварот, да? Розныя БПЛА, дроны розныя, значыцца, аналагі XQ-58 Валькірыя. То бок кітайцы капіююць і прадукуюць хутчэй, чым арыгіналы прадукуюцца. Дык такія ж паказалі дроны на гэтым парадзе. У Злучаных Штатаў Амерыкі такіх няма. Няма такіх дронаў суправаджэння для знішчальнікаў 6-го пакалення. Паправце ў каментарах, калі памылюся. Карацей, ёсць зброя, якой няма нават у ЗША. Як вам такі паварот? Што ў тэхналагічнай гонцы Кітай ужо тут абганяе Злучаныя Штаты Амерыкі нават. Што казаць пра еўразвяз? Паслухайце, у гэтай ўсёй сітуацыі. Нам паказваюць, як умацаваны плот на мяжы Беларусі, Польшы, Беларусі, Літвы. Ніхто не праскочыць, не пройдзе. Нам паказваюць у прапагандысцкіх відэа, што там і балаты робяць, і падземныя міны, і там, карацей, ступеняў перашкодаў большым у гульні Супер Марыя. Слаба мне в это верыцца, што такі непраходная гэтая мяжа у выпадку чаго. Вось штосьці мне падказвае, што это не так. Мы па-ранейшаму бачым,
Нерашучасць захада. Расійскія актывы яны, значыцца, не могуць размарозіць. Это нереалістычна. І пусціць, значыцца, на аплату зброі для Украіны. Не могуць они. Вот такія рашучыя. Значыцца, выступае ў нядаўнім мінулым прэзідэнт Польшы, хваліцца ў інтэрв'ю, які ён круты, як ён здолеў не ўвязаць Польшу ў вайну супраць Расіі. І хваліцца гэтым. Но я не ведаю, што тут сказаць. Якая тут можа быць пахвальба? Украіна вашу сраку прыкрывае ад вайны. Калі б не Украіна, вам ужо кранты бы вам былі. Хваляцца яны, што яны ў вайну не ўвайшлі. Атрымалі двойную выгаду. Украіна іх прыкрывае раз. Мігранты украінскія, уцекачы, мільёны аселі ў Польшы і да гэтага асядалі. За міску супа і аренду кватэры, значыцца, падымаюць польскую эканоміку. Ну, это рэалія, это так. Многія ўжо з'язджаюць у розныя Норвегіі, Англіі, Канады. Куды могуць? Украінцы ж спрытныя людзі. Ну, памаглі польскай эканоміцы вельмі сур'ёзна. І вот это хваліцца тым, што вы ў вайну не ўвайшлі, да вы хутка войдзеце ў яе, можа быць, праз месяцы. Што тут можна сказаць, значыцца? Гаранты бяспекі для Украіны яны, значыцца, гатовыя агучаць, калі Расія дазволіць. І в этой сітуацыі як Пуціну, Сі і Лукашенку не скарыстацца слабасцю Захада і не напасці. Дык я вярнуся да пытання. Чаму Лукашенка такі важна? Чаму на гэтых мерапрыемствах ён побач з Сі Цзіньпінам, Кім Чен Ынам і Пуціным, прямо побач з імі? У чым важнасць такая? Беларускі плацдарм, планы іхныя, прытым хуткія планы. Ён вельмі важны для іх гулец. Это все разумеюць, это разумее Трамп, гэтым выкліканы ў тым ліку інтарэс Трампа да беларускага плацдарму. Якія могуць быць сцэнарыі? Ідэя фікс Китая – гэта захоп Тайваня. Хоць і там на Тайвані ёсць шмат адэптаў ідэі, што одна дзяржава, дзве сістэмы. Такія наіўныя рэчы, як быццам бы вам камер не наставіць і бала вам не пачнуць ставіць, і у вас будзе ідэалогія свабоды разам з камуністычным Кітаем. Шмат там такіх адэптаў. Но я думаю, што калі дойдзе там да аб'яднання, там будуць працівіцца все-таки вельмі многія. Это ж Тайвань у эканамічным сэнсе дзяржава вельмі моцна развітая. Можа быць вайсковая аперацыя. Даўно яе кітайцы рыхтуюць, глядзіце, як яны мілітарызаваліся, якая зброя, якая тэхналагічнасць. Можа быць напад на Тайвань, заваруха ў Ціхаакіянскім рэгіёне, туды адцягваюцца сілы амерыканцаў, і тут жа паралельна адбываецца напад на Балтыю і напад, розныя ёсць варыянты і канфігурацыі, якія абмяркоўваюць вайсковыя эксперты. Напрыклад, важная вельмі такая канфігурацыя могла б спрацаваць. Напад з Расіі на Норвегію з выхадам у Лапландыю і актыўнасць у Балтыйскім моры, барацьба за востраў Готланд, каб у прынцыпе дамінаваць у Балтыйскім моры. І паралельна, як я сказаў, адразанне Балтыі ад заходняй цывілізацыі. Балтыя выглядае, што яна прапаганда паказвае, што там не прайдзеш, не праедзеш. Рэаліі такія, што да вайны не гатовая, кантынгентаў вайсковых мала, замежныя кантынгенты налічваюць там тысячы людзей, тысячы. І што это можна зрабіць? І ніхто не будзе чакаць 27-го года, 29-го, а зараз, у хуткім часе. І што гэтае вучэнне ў Беларусі, это пачатак, у прынцыпе, накаплення войскаў для гэтай аперацыі. Хоць і замаскіраванага накаплення, але кропля па кроплі. Проста атака Балтыі з Беларусі. З Расіі, з Беларусі. Каб не чапаць Фінляндыю там і гэтак далей. Каб такі лакальны поспех паказаць, да? Напалі на краіны НАТО, паказалі Кузькіну маць, вярнулі в родныя пенаты краіны Балтыі. Напад на Украіну з тэрыторыі Беларусі. Такі варыянт таксама можа быць. Паўторны паход на Кіеў. І хоць Зенон Пазняк у папярэднім відэа, я пра гэта казаў, сцвярджае, што нічога такога не будзе,
от найбліжэйшым часам. Но тым не менш украінскі генерал Крыванос, вельмі кваліфікаваная асоба, і вайсковы эксперт Сергій Грабскі кажуць, што відавочна, што варыянт паўторнага нападу на Кіеў, што будуць такія спробы, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, ну што трэба рыхтавацца, што это рэальна можа быць. Таму Міністэрства замежных справаў Украіны папярэдзіла, што сошам за канцэнтрацыяй войскаў не падыходзьце да ўкраінскіх межаў, будуць прэвентыўныя ўдары. Ну, праблемы ва ўкраіне, праблемы з асабістым складам, з людзьмі праблемы. Нават не столькі са зброяй і фінансамі, з людзьмі. І колькі там людзей вось ахоўваюць агромістую, вельмі працяглую украіна-беларускую мяжу. Ну, уявіце сабе, нават распаліць там пажар, што ў 24-м годзе спрабавалі зрабіць. Што будзе? Колькі трэба будзе ўкраіне адцягнуць асабістага складу на беларускую мяжу і паслабіцца там на пакроўскім накірунку і гэтак далей. Там жа дзюры ўтворацца. І вот такія могуць быць задумы. Таму вот гэтыя вучэнні, хоць і здаецца, што тут кантынгенты малыя, што нічога такога не будзе, што павыпрабоўваюць дроны, новыя тактыкі вайны, так яно і ёсць, але это можа быць пачатак накаплення кантынгента ударнага кулака для самых розных, на жаль, аперацый. У тым ліку дэстабілізаваць Польшу там і гэтак далей. Вось, таму трэба сачыць за гэтымі вучэннямі, а другая рэч, за якой трэба сачыць, ну, нас жа ўжо нічога не здзівіць. Ні карэйцы ў Беларусі, не здзіўляйцеся, сотні тысячаў. Не сустрэчы Лукашэнкі размовы з самымі уплывовымі палітычнымі лідарамі. Што яму засталося, я не ведаю. Сцяг паставіць над Рэйхстагам, я не ведаю, калі дапаўзе. Стан здароўя, канешне, жаласны. Хоць яны там і збіраюцца жыць да 150 гадоў на поўным сур'ёзе. Но выглядае, як ён ідзе па чырвонай дарожцы, так сабе гэта выглядае. Вось, за чым трэба сачыць? Вот это абяцанне выпусціць 1300 вязняў. Абяцанне дадзенае Трампу. Вось зробіць ці не зробіць? І што там у галаве Лукашэнкі? Ён там мае больш інфармацыі? Можа, разумее, што шансаў няма прыкакошаць яго? А можа быць, гатовы на кульбіты? Вот это сур'ёзная такая інтрыга. Бартане ён Трампа, які называў яго высока паважаны прэзідэнт, там і у госці збіраўся да Лукашэнкі ў Беларусь. Лукашэнка яго бартане ці не бартане? Вот эта інтрыга, развязку якой мы хутка даведаемся. І мне здаецца, што это восень у Беларусі, якая нас чакае наперадзе, што это будзе пара, калі могуць рэалізавацца такія дзівосы, якія падаюцца сёння абсалютна нерэалістычнымі, але падзеі будуць. І вось гэтая увага да Лукашэнкі, наданне яму такога статусу, што ён побач з самымі такімі кіраўнікамі ў свеце, самымі аўтарытэтнымі, побач прысутнічае, это не проста так. За такія рэчы трэба плаціць на яго планы на беларускі плацдарм. Нешта тут шэрыя тучы накопліваюцца над Беларуссю, і трэба быць пільнымі і трымаць нос паветры, і давайце сачыць за сітуацыяй.